паўночнакарэйскі дыктатар Кім Чен Ын нарэшце асабіста запрасіў Лукашенко з візітам у Пхеньян. Паўночную Карею ён паедзе, а быў скандал, так? Паўночныя карейцы зняпраўджвалі ранейшыя планы. Паўночныя карейцы ему нейкія плюшкі гатовыя предоставіць? Вот тут... Ёсць у іх Вот тут на чым зарабіць? Я думаю, то, что его тут может таксама цікавіць в плане военной супрацы. Тая ж самая ракетная школа. Вось тое, што у паўночных карейцаў ёсць, ну, яны там штосьці выбудоўваюць нейкім чынам. У Лукашэнкі няма. І ён, мне здаецца, крыху зайздрасцю на гэта глядзіць. Ну, вот нават у іх там атрымалася, а мы тут не можам. І падобна, што ён са сваімі чыноўнікамі размаўляе такім жа чынам. Што ён ім кажа, вот, ну, паглядзіце, нават гэтае там штосьці могуць зрабіць, нават з імі цяпер лічыцца, а мы што, не можам, ну, у нас што не атрымліваецца, як гэта так. І вось таму, падобна, ён спрабуе наладзіць супрацу і з паўночнай Кареі ў тым для того, каб, можа, там в абыход Пуціна нейкім чынам паспрабаваць штосьці зрабіць. Хаця, зноў жа, гэта малаверагодна. Калі мы ўбачым, што Лукашенко высядае, кульгаючы з трапа самалёта ў Пхеньяне праз нейкі час, то это будзе сведчыць пра тое, што ён уцягвае Беларусь вось гэтую сімвалічную вось зла яшчэ глыбей, так? Таму што Кітай – это адна справа, але Паўночная Карэя – гэта зусім ужо зашквар. Абсалютна.